Акно ў неба. Сімволіка абразоў. У гэтым 2021 годзе мы святкуем дату 260-годдзя каранацыі Маці Божай Бялынінскай. Маці Божая Бялынінская слаўная тым, што яе ведалі не толькі ў саміх бялынічах, але таксама у многіх касцёлах, месцах Беларусі, але не толькі у Польшчы, у многіх бакавых алтарах Маці Божай Бялынінская ці ўява Маці Божай Бялынінскай знаходзіцца. Калі мы глядзім на канкрэтна гэты абраз Маці Божай Бялынінскай з 18 стагоддзя, паходзіць з Добшынскага раёна, з Віцебшчыны, то мы можам сказаць, што яна не вельмі падобна да той Маці Божай Бялынінскай па тварах, скажам, ці нават па вопратцы, якую мы прывыклі ўяўляць, як мы суадносім з бялынічамі, што сведчыць таксама, што культ і пашана да гэтага абразу быў вельмі пашыраны, і людзі ўжо на свой спосаб, на сваіх месцах перадавалі выяву Маці Божай Бялынінскай тымі сродкамі, скажам, і тымі ўяўленнямі пра Бялынінскую Маці Божую, якія маглі толькі ўявіць. На гэтым абразе, конечно, мы бачым гэтыя папскія кароны, прывезеныя з Ватыкану 260 год таму назад, але для Бялынінскай Маці Божай характэрны такія незвычайныя рэчы, якія трымае сама Богородица. Гэта скіпетр у выглядзе, скажем, такой палкі, так з грэцкай мовы яна і пераводзіцца, скіпетр як палка. Гэта атрыбутыка ў нашым уяўленні царскай улады, таксама як і дзяржава, якую трымае Хрыстус сваёй левай ручкай. Але першапачаткова сімволіка скіпетра звязана з сімволікай палкі пастуха. І калі мы зараз бачым біскупа, які трымае в сваіх руках, скажем, посах, то гэта той же самы скіпетр, ці тая самая палка пастуха, якой пастух пас авечак і, скажем, забараняў ісці у тыя месцы, дзе была небяспека для авечак, так біскуп, трымаючы ў сваіх руках палку ці посах, ці пастарал, як у лацінскай традыцыі, ён бароніць люд Божы, яму давераны ад небяспекі. Гэта з аднаго боку, а з другога боку гэта таксама сімвал улады. Больш, скажем, такі значны сімвал улады яшчэ з візантыйскага часу, гэта дзяржава, якую трымае Хрыстус у сваёй левай ручцы. Дзяржава сімвалізуе уладу тут канкрэтную на зямлі, якая здзяйсняецца на зямлі праз розныя структуры, скажем, праз бачную галаву гэтай улады. То есть дзяржава, якую трымае Хрыстус, азначае уладу тут на зямлі. Уладу не толькі пастырскую, уладу не толькі духоўную, але і уладу канкрэтную над усім, што на гэтай зямлі адбываецца. І гэта скажем, не выпадкова, што Маці Божая трымае у сваіх руках сімвал улады духоўнай, а Хрыстус трымае таксама сімвал улады, якая больш суадносіцца са створаным светам. Улада ўзаемадзейна, скажем, ці ўзаемадзейна ў прыродзе, ці гармоніі гэтага свету, над гэтым улада, якую сімвалізуе дзяржава ў руках Хрыста. Акно ў неба. Сімволіка абразоў.